Вітаю сябры, меня зовут Борис Балта, вы глядите канал Менавіта онлайн и нашу рубрику «Легенда». Тут мы распавядаем про легендарные особы и легендарные падзеі з Беларусі, або звязаныя з Беларусі, або з гісторыі чалавецтва. У мінулых выпусках были размовы про легендарных беларускіх асоб, про асобы, про падзеі у сусветнай гісторыі, а сёння вось якраз будзе размова про чалавека, які нарадзіўся на Беларусі, але прынёс славу іншай краіне. Ну, а перад тым, як даведацца, хто гэты чалавек, не забывайцеся, што вы можете нам поставіць лайк, подписаться на наш канал, конечно, позвоніць у званочак, каб першымі ведаць пра наše відэа, ну і зразумела, што напісаць каментар, каб наше відэо падымалось у рэйтынгах. Акрамя таго, вы можете падзяліцца гэтым відэо са сваімі сябрамі ці ў сваіх сацыяльных сетках, ну і у нас яшчэ ёсць Patreon. Усе падрабязнасці вось там вот знізу пад гэтым відэа. Усе вы ведаеце, што такое Масад. Масад – гэта ізраільская выведка. Масад забіў усіх ворагах, перамог усіх злодзеяў, схапіў усіх нацысцкіх забойцаў і ўвогуле гэта рэч, гэта арганізацыя, якая пужае усіх антисемітаў свету. Ну, хто больш вядомы, чым Масад? Ну, можа, толькі КДБ і ЦРУ. Але ці ведаеце вы, што Масад, як і іншую ізраільскую службу бяспекі, Шабак, значыць, мясцовую контрразведку, заснаваў наш беларускі чалавек з Беларусі. Хоць афіцыйна ён быў другім кіраўніком Масада, але ён зрабіў Масад тым, кім яго мы ведаем сёння. Акрамя таго, гэта быў адзіны чалавек, які у гісторыі Ізраіля узначальваў адразу дзве службы бяспекі. Той самы Шабак, дзе ён быў бацькай-засноўнікам, і Масад, ізраільскую легендарную выведку, менавіта ён яе зрабіў легендарнай. Гэта чалавека звалі Ісэр Харэль. Хаця пры нараджэнні ў яго было іншае імя – Ізраіль Гальперін. Ён нарадзіўся ў Віцебску ў 1912 годзе. Ён нарадзіўся ў вельмі заможнай габрэйскай сям'і. Яго маць Юхевет Левіна была дачкой мясцовага багатага габрэя, які трымаў заводы на поўначы Беларусі і ў Латвіі, займаўся вырабам уксуса і розных іншых рэчаў. Яго бацька вучыўся ў вельмі вядомай валожынскай ешыве. Ешыва – гэта рэлігійнае юдэйскае навучанне, ну, типу семінарыі у хрысціян. І у Беларусі было шмат у свой час такіх ешываў. Это былі не проста навучальні, это былі цэнтры юдэйскай філасофскай думкі. Ну, напрыклад, самы вядомы быў з іх это ешыва Мір. Яна так называлася, тому што знаходзілася ў Міры, у тым самым Міры, дзе ёсць Мірскі замак. А другая па вядомасці, па папулярнасці была менавіта валожынская ешыва. Яго бацька Натан Альперін, або Альперін, як кажуць на іўрыце, гэта прозвішча так скланяюць. Ён ажаніўся на Юхевет Левінай і увайшоў у яе багатую сям'ю і стаў дырэктарам аднаго з заводаў свайго цесця, які быў у Віцебску. Так нарадзіўся потым Ісраіль Гальперін, будучы Ісэр Харэль. У 17 годзе адбыўся бальшавіцкі пераварот, бальшавікі ўзялі ўладу ў Петраградзе і пачалі рэвізію у заможных людзей. Сярод іх апынулася і сям'я Гальперін. Што б зараз розныя антисеміты не казалі, што вось гэта прыйшлі габрэі, зрабілі гэту так званую кастрычніцкую рэвалюцыю, на самой справе бальшавіцкі пераварот у Петраградзе. Тым не менш, вось як вы бачыце, і габрэі
таксама былі ахвярамі гэтага перавароту сям'і. Прыйшлось бежаць, кінуўшы ўсё, яны бежалі у Латвію, у Двінск або ў Даўгапілс, дзе яны ўжо жылі не так заможна, у них там нейкія грошы захаваліся ў латвійскіх банках, таму што Латвія змагла на нейкі час захаваць сваю незалежнасць, але гэта ўжо было не тое заможняе жыццё, якое было у Віцебску. Менавіта, можа, гэтыя падзеі яны паўплывалі на эсэра Арэля, бо ўсё сваё жыццё ён быў чалавекам закрытым, чалавекам у сабе, без гумару, чалавек, які мала казаў і шмат рабіў, і чалавек, які мог заступіцца за сябе і мог аказаць супраціў. Там у Латвіі ён пазнаёміўся з сіянізмам і прыяднаўся да мясцовага сіянісцкага руху. Тады у краінах Балты, у міжваеннай Польшы, у заходняй Беларусі, у заходняй Украіне, тады яшчэ да Халакоста і потым да той ганебнай савецкай асіміляцыі, русіфікацыі, жыло вельмі шмат габрэяў, і сіянісцкі рух быў вельмі папулярны. Мы зараз, гэта наша беларуская Атлантыда, гэта беларускае габрэйства, і менавіта гісторыя сіянісцкага руха ад 20-30-х гадоў у заходняй Беларусі, таму што у кожным нашым горадзе, у Горадні, у Сонеме, у Баранавічы, у Пінску, і у Лідзе, і у Нясвіжы існавалі сіянісцкія арганізацыі розных напрамак, яны ваявалі паміж сабой, сябравалі паміж сабой. Карцей, у заходняй Беларусі ў свой час, як і у міжваеннай Латвіі, быў вельмі моцны сіянісцкі рух. Эсэр Арэль уваходзіць у маладзёвы левы рух сіяністаў Ашумер ацаір, гэта значыць маладыя ахоўнікі. Яны займаюцца дзвюмя, нават трьмя справамі. Гэта самаабарона, гэта сельская гаспадарка і гэта прамысловасць. Гэта рух, у якіх там на сімвале быў меч, молат і серп. Гэта значыць тры галоўныя справы, якімі павінен быў займацца малады сіяніст. Як яны так думалі, гэта быць сапраўдным жаўнерам, гэта быць сапраўдным рабочым або сапраўдным селянінам, бо адраджэнне сельскай гаспадаркі гэта была адна з цэнтральных рэчаў сіянісцкага руха. Чаму? Таму што габрэі, калі былі ў выгнанні, калі былі ў Еўропе, яны не маглі займацца сельскай гаспадаркай. І ім гэта забаранялася, ім дазвалялі толькі займацца там гандлёвымі або грошавымі справамі, або там нейкай дробязнай прамысловасцю. І менавіта з таго ўзніклі гэтыя вялікія габрэйскія банкірскія дамы, таму што іншым проста людзі, якія хацелі займацца нейкай справай, яны займацца не маглі. Ад таго пайшлі гэтыя міфы антысемітаў о том, што габрэі толькі думаюць пра грошы, але ў той час якраз сіянісцкі рух ён быў катэгарычна супраць гэта спалучэння габрэі і грошы. Не, габрэй павінен быць жаўнерам, рабочым і селянінам. Тады гэта было такое. І гэта засталося нават у Ізраілі, бо ў Ізраілі, нягледзячы на тое, што шмат габрэйскіх сем'яў стварылі шмат вялікіх банкаў па свеце, у Ізраілі банкаўская сфера, яна не вельмі вялікая. Вы не зможаце тут стаць, напрыклад, рантье, калі вы будзеце жыць на банкаўскія адсоткі. У вас гэта не ўдасца, у вас будзе адсотак мінімальны. Вы не зможаце, вы кладзеце лепш грошы у іншы банк, калі вы хацеце мець лёс банкаўскага рантье. Дарэчы, гэта тое, што в Ізраілі нельга стаць багатым з дапамогай банкаўскіх адсоткаў. Гэта вельмі дапамагло падчас, як вы памятаеце, сусветны крызіс, які быў у 2007, 2008, 2009, 2010 годзе.
калі там нейкія краіны, нават тая ж Латвія, абвяшчалі дэфолт, то Ізраіль вельмі так добра прайшоўся падчас гэтага крызіса, таму што вось банкаўская сістэма не этой гістарычнай, практычнай, яна не дазваляла не працаваць і жыць на адсоткі. Вось так сталася. Вось сэр Арэль, ён прыяднаўся да гэтага руху Шомер ха-Цаір. Шомер ха-Цаір меў некалькі фермаў у Латвіі для таго, каб маладыя сіяністы маглі рыхтавацца да таго, каб стаць будучымі сялянамі у кібуцы ці у машаве. Это больш дэмакратычная версія кібуца, бо ў кібуцы ўсё агульнае. У машаве агульная толькі праца, а асабістае жыццё ў кожнага сваё. У кібуцах тады ў тыя гады асабістае жыццё было агульнае. Усе елі разам, працавалі разам, дзяцей аддавалі ў дзіцячыя дамы пры кібуцах. Там толькі пару гадзін у дзень бацькі маглі прыходзіць да іх. Усё было агульнае, нават адзенне агульнае. Як кажуць, агульнае было ўсё, акрамя жонак. Вось такі рамантычны камунізм яны будавалі. Зараз нічога не засталася, можа там 1-2 кібуцы ў Ізраілі, бо гэта мадэль, яна прайграла прыватнаму капіталу, і зараз ад кібуцаў, ад большасці кібуцаў засталася назва і музей, якімі яны былі. Зараз гэта звычайныя аграфірмы. Можа, толькі назва кібуц ёсць у назве. Напрыклад, вы купляеце нейкую рэч, там, напрыклад, вы купляеце алею, а там напісана кібуц Яд Мардыхай. Значыць, фірма кібуц Яд Мардыхай. Бо ўжо такога жыцця ў гэтым кібуцы, і, дарэчы, было шмат людзей з Беларусі, вы ўжо не знайдзеце. І вось і сэр Арэль, ён жыве на гэтай ферме, потым ён эмігруе ў Ізраіль. Ён, як казалі, эміграваў з адной булкай хлеба, у якой ужо быў пісталет, бо сэр Арэль вырашыў, што ён стане не толькі сельскім гаспадаром, але і удзельнікам самаабароны. Ён прыехаў у краіну ў 1929 годзе, калі тут здарылася страшна. Арабскі пагром у Хеўроне. За одну ноч было забіта 69 чалавек. Мясцовыя арабы забілі гэтых габрэяў, і з 29 по 67 год у Хеўроне не было габрэйскай грамады. Всіх габрэяў эвакуавалі адтуль, а потым Хеўрон знаходзіўся пад ярданскай акупацыяй. Толькі ў 67 годзе, калі яго вызвалілі, зноў распачалося ў Хеўроне габрэйскае жыццё. Чаму я падкрэслю менавіта Хеўрон, гэты горад? Таму што гэта горад, дзе пахаваны прабацькі і 3 з 4 прамаці. Гэта першая габрэйская сталіца, гэта першы габрэйскі горад увогуле, які збудаваў яшчэ прабацька габрэяў Абрaham. І гэта, толькі, можа, Іерусалім мае больш святое значэнне для габрэяў, для юдэяў. Мясцовая арганізацыя самаабароны, яна так называлася Агана, абарона на іўрыце. Яна, як здавалася шмат каму, яна не вельмі добра сябе праявіла. І тады Агана раздзялілася, ад яе адышла і правая частка, яны стварылі сваю баявую арганізацыю. Эцэль таксама трэба неяк распавесці, таму што ёй кіравалі менавіта людзі, якія з Беларусі, і Давід Рэмес, і Менахем Бегін, потым які стаў прэм'ер-міністрам. Так што цікава вельмі будзе. Дарэчы, пішыце, калі вы хацеце даведацца пра беларусаў, якія сталі вайсковымі героямі Ізраіля і ўвогуле збудавалі ізраільскае войска, ізраільскі гонар. Калі это вам будзе цікава, пішыце, я абавязкова вам распавяду. І сэр Арэль спачатку жыве ў кібуцы, ён збірае апельсіны, потым ён пераязджае ў горад Герцлія, там ён становіцца электрыкам, потым ён засноўвае сваю прыватную фірму, якая займаецца будоўляй дарог,
І ў той час, калі ён жыве ў кібуцы і збірае апельсіны, ён знаёміцца з сваёй будучай жонкай. Яе звалі Рыўка. І гэта была пара інь-янь, чорнае і белае, абсалютна не схожыя адзін на аднаго людзі. Я ўжо казаў, хто такі Ісрарэль. Ён зачыніўся ў сябе, ён маўклівы, ён часцей страляе, чым нешта кажа. А она была такой вясёлай дзяўчынай, яна вельмі любіла гуляць, яна вельмі любіла танцы, яна вельмі была адкрытая для людзей, яе вельмі любілі, вось ён быў такі закрыты. Тым не менш, это была пара, яны пражылі ўсё жыццё разам, і ўвогуле, кажуць, было толькі 2 чалавека, з якімі Ісрарэль ператвараўся на звычайнага чалавека, які мог жартаваць і размаўляць. Гэта была яго жонка Рыўка, і гэта быў яго потым добры лепшы сябар, першы прэм'ер-міністр дзяржавы Ізраіль Давід Бен-Гурыён. Вось так вот цікава, што толькі з гэтымі людзьмі ён мог ператварацца ў звычайнага чалавека. І ўжо ў гэты час Ісрарэль з'яўляецца актыўным сябрам Аганы. Ён якраз займаецца выведкай. У 40-е годы ён адказны за нелегальную міграцыю габрэяў з Еўропы. Гэта не проста Еўропа, это Еўропа, у якой уладу ўзялі нацысты, дзе ідзе Другая сусветная вайна, і людзі бегуць з Еўропы, а брытанцы іх не пускаюць у Ізраіль, бо тады Ізраілем кіравалі менавіта брытанцы. І ён адказны за гэта. Але ў 44-м годзе ён вымушаны сысці ў падполле. Прычым не ён сам вымушаны, а яго вымусілі сысці ў падполле. Справа была тым, што ён да смерці забіў аднаго брытанскага афіцэра, які сказаў нейкі антысеміцкі жарт. І Ісрарэль, не адказаўшы яму нічога, ніякага слова адказ, проста яго пабіў до смерці. І яму за гэта магла пагрожваць смяротная кара, бо тады, гэта яшчэ час 44-й год, гэта ідзе Другая сусветная вайна, і калі вы спакушаецеся на жыццё афіцэра, брытанскага афіцэра на зямлі, якую кантралюе Брытанія, то вы сапраўды граеце з вогнішчам. І ваше жыццё пад пытаннем. Таму яго адпраўляюць у падполле. З падполля ён кіруе службай бяспекі Аганы, дарэчы, тэль-авіўскага аддзела гэтай службы бяспекі, якая называлася Шай, Шырут Едіот, гэта значыць служба інфармацыі. Прычым тады ў яго з'явілася мінушка Ісэр Малы, бо ў яго росту было 1,60 метра, быў невялікі, але таму што яшчэ быў Ісэр Вялікі, пад 2 метра роста, кіраўнік Ісэр-Бері, кіраўнік усёй службы бяспекі Аганы Шай. Вось 2 Ісэра кіравалі гэтай арганізацыяй. У 48-м годзе брытанцы сышлі, Ізраіль абвясціў сваю незалежнасць, распачалася вайна за незалежнасць, і дзяржаве трэба было думаць пра то, як стварыць свае органы бяспекі, бо службы бяспекі падпольных арганізацый самаабароны, яны не маглі адпавядаць адказнасці ўжо новага часу, новай незалежнай дзяржавы. Праз некалькі тыдняў пасля абвяшчэння незалежнасці дзяржавы Ізраіль Бен-Гурыён, прэм'ер-міністр Ізраіля, тады кіраўнік часовага ўрада, выдае наказ аб стварэнні новай службы бяспекі дзяржавы. Яна так называецца, яе называюць яшчэ Шин-бет, але афіцыйна яна называецца служба агульнай бяспекі. Шарут бітахон клалі, або акронім Шабак. Вось першым кіраўніком Шабака становіцца Ісэр Арэль. У яго паўнамоцтвы тады ўваходзіць шукаць былых падпольшчыкаў з правых баявых арганізацый Эцель і Лех, які былі падчас брытанскага мандата, для таго, каб яны не рабілі нейкіх новых тэрактаў, ці як баяліся тады левыя, што яны распачнуць грамадзянскую вайну. Ну і тое, чым займаўся па сваёй ініцыятыве Ісэр Арэль, ён
слідкаваў за мясцовымі ультралевымі. Была такая ў свой час партыя, якая называлась МАПАМ, Аб'яднаная працоўная партыя. Гэта былі сталіністы і прыхільнікі Савецкага Саюза. І вось менавіта СРРЛ баяўся, што шмат з іх з'яўляецца агентамі савецкай выведкі. Таму ён ужо па сваёй асабістай ініцыятыве глядзеў за імі для таго, каб шукаць, хто з іх працуе на Маскву, і такіх, дарэчы, знаходзілі. Хто за грошы, а хто па сваёй уласнай ініцыятыве, хто сапраўды думаў, што Масква, вялікая Расія, нам дапаможа пабудаваць нашу габрэйскую дзяржаву, вялікі Сталін, бацька ўсіх народаў, ён разумны, а калі там нешта ён робіць антисеміцкае тыпу справы лекараў, ну так што, таварышу Сталіну проста не даклалі, і калі б мы змаглі паразмаўляць з таварышам Сталіным, усё б у нас атрымалася. Ну, вам это нічога не нагадвае? Да, і сёння ёсць такое. Так што нічога новага пад месяцам не існуе. Все гэта мы ўжо прахадзілі. Вось бы нам мець такога СРРЛ, які б знаходзіў вось тых, хто працуе на Маскву, уже на новага таварыша Сталіна. Імя СРРЛ краіна не ведала. Акрамя таго, ў 1951 годзе ён стаў кіраўніком не толькі службы контрвыведкі, але і кіраўніком ужо выведкі дзяржавы, Масада, ён стаў другім кіраўніком Масада. Калі ён прыйшоў у штаб-кватыру, то ён пабачыў, што яна складалася ўсяго з 3 пакояў. Гэта была штаб-кватыра ў Тель-Авіве. І ў самым у Масадзе працавала на 51 год, калі ён прыйшоў кіраваць, ім працавала ўсяго 12 чалавек. Усяго 12 чалавек займаліся знешняй бяспекай дзяржавы. СРРЛ адразу патрабаваў падняць у 10 разоў бюджэт Масада. Ён стварыў акадэмію, якая займалася падрыхтоўкай будучых агентаў. Ён так апісваў ідэальнага масадаўца. Гэта павінен быць чалавек, які ненавідзіць забіваць, але які вымушаны гэта рабіць і гэта робіць. Это вот такі ідэальны масадавец. Я думаю, што ён напісаў такого сапраўднага нацыянальна-вызвольнага змагара, бо забіваць, хацець забіваць, дзеля таго, каб забіваць, могуць толькі маньякі. Нам маньякі не патрэбны ў нашым нацыянальна-вызваленчым змаганні. Але гэта людзі, які вымушаны гэта рабіць, якія нават пра сябе павінны праступаць, дзеля чаго? Дзеля інтарэсаў справы. І сам СРРЛ гэта быў чалавек справы. Ён увогуле лічыў, што сапраўдны сіяніст павінен быць такім чалавекам пурытанскіх поглядаў. Сам ён ніколі не жартаваў. Адзіны жарт, які ён там мог... Два было жарты, які ён мог... Не, адзін быў жарт, які ён мог сказаць. Ён казаў, што маіх блакітных вачэй не баяцца толькі сабакі і дзеці. А вось другое, это жарт, які пра яго казалі. Гэта быў вельмі папулярны анекдот пра яго, што ён настолькі быў чалавек сакрэтны, настолькі ўсё канспірацыя, сакрэты, вось ён жыў гэтым, што быў такі анекдот, што СРРЛ садзіцца ў таксі, кіроўца яго спрашивае, куды ехаць, а ён кажа, гэта сакрэт. Ці як пра яго казалі, што калі б ён жыў у Савецкім Саюзе, то ён бы гэтага монстра Берыю з'еў бы проста на снеданне. Так ці інакш, да 60-го года краіна не ведала, хто займаецца яе бяспекай, хто ёсць кіраўнік дзяржаўнай бяспекі, выведкі, контрвыведкі, да падзеі, якая здарылася ў 1960 годзе. Пасля Другой сусветнай вайны шмат былых эсэсаўцаў, шмат людзей, якія з кроўю на руках, якія былі адказны за забойства 6 мільёнаў габрэяў, не толькі габрэяў, пацяклі да Паўднёвай Амерыкі, дзе тады правіў Перон з яго жонкай Эвітай, якую так вельмі любяць.
Сярод іх быў такі чалавек, як Адольф Эйхман, чалавек, які ўзначальваў 4-ы аддзел РСХА, гэта значыць нацысцкай дзяржбяспекі, якая ўваходзіла ў імперыю СС, чалавек, які ўзначальваў аддзел, які займаўся канчатковым рашэннем габрэйскага пытання. Сярод іншага, ён прымаў удзел у так званай сумна вядомай Ванзейскай канферэнцыі, дзе было прынята рашэнне пра забойства у канцлагерах, гэтага габрэяў расстрэльвалі. І менавіта пасля Ванзейскай канферэнцыі колькасць забітых рэзка павялічылася. Ну, акрамя таго, ён быў адказны за гэтую справу перад партыяй, перад фюрерам, перад СС. Ён падпісываў усе гэтыя рашэнні, якія прыводили до забойства людей, он организовывал концлагеры, причем сам он никого не забил, абсолютно. Это был такой, вельми маўклівы человек. Про такого не скажешь, что поглядеть на того забойца. Да? Мы думаем, что нацистский забойца это такі, маньяк таки накачанный повинен быть. А это был, то, что называют чмо. По выгляду яго білі ў школе, яго тэрарызавалі настаўнікі, ён быў чалавек, які выконваў нагады, нават калі б яму сказалі забіць яго бацькоў. То есть гэта быў ввогуле чалавек без нейкага сумлення, толькі выконваць наказ. Ён быў адукаваны тым, каб толькі выконваць наказы. І вось пасля вайны ён збег у Аргентыну. Масад тады для яго была 3 асноўныя цэлі, каго ён быў павінен знайсці і адвесці ў Ізраіль на суд. Гэта быў Мартин Борман, чалавек номер 2 у партыі. Гэта быў той самы Мюллер, якога мы ведаем з вядомага савецкага серыяла. Не самого Мюллера, а той вобраз, які стварыў артыст Браневой. І Эйхман. Пра Бормана да гэтага ёсць думкі, што ён быў жывы, там ці ён памёр. Мюллер даведаліся, што ён памёр, што шукаць яго ўжо не мае сэнсу, што ён быў забіты, а вось Эйхмана шукалі і знайшлі яго ў Аргентыне. Самае цікавае, што 7 разоў выхадзілі, Эйхман же не жыў пад сваімі дакументамі, ён жыў пад іменем Рикардо Клемента. Самае цікавае, што 7 разоў выхадзілі на гэтага чалавека, які зваўся Рикардом Клементам. І ўсе 7 разоў казалі, мы не можам сказаць 100%, што гэта Адольф Эйхман, толькі ўжо на 8 раз, калі сам СРРЛ прыехаў у Аргентыну, маглі 100% сказаць, што чалавек, які жыве пад імём Рикарда Клемента, які жыве на вуліцы Гарибальды у Буэнос-Айресе, так будзе называцца кніга СРРЛ пра гэту аперацыю «Дом на вуліцы Гарибальды», што вось гэты чалавек ёсць Адольф Эйхман, адказаны за забойства 6 мільёнаў габрэяў у Халокосце. Была створана спецгрупа, у якую ўваходзілі некалькі аператыўнікаў Масада, выходзілі некалькі ахоўнікаў, людзі, якія рабілі прыкрыццё, паварыха. Яны знялі некалькі дамоў і такіх гатэльчыкаў невялікіх у Буэнос-Айресе, каб не было вядома месца адно, дзе яны будуць знаходзіцца. Людзі прыкрыцця потым распавяду, што яны зрабілі. Яны знайшлі Эйхмана і паставілі перад сабой мэту, каб яго схапіць і перавесці ў Ізраіль для суда. За ім следзілі. І пабачылі, як ён жыве. Ён працаваў там на нейкай фірме, ездзіў адтуль да хаты на аўтобусе, прыпынак быў там за некалькі 200-300 метраў ад дома, і вечарам ён павяртаўся, выходзіў з аўтобуса і ішоў пешкаю там да дома праз гэтыя 200-300 метраў. Некалькі дзён за ім так слідкавалі, і быў дадзены наказ з Ізраіля браць.
Эйхман прыехаў, як заўсёды, з працы на аўтобусе, выйшаў, і на вуліцы стаяла нейкая машына. Яе стаяла там некалькі маладых чалавек. І раптам нехта аклікнуў яго, не Рыкарда Клемен, а клікнуў менавіта па яго сапраўднаму імя. Хэр Эйхман. І ён абярнуўся. І ў гэты момант на яго накінуліся, яму ударылі ў жывот, хутка закінулі яго ў аўтамабіль, бо ён спыніўся якраз ля аўтамабіля. Яму сказалі па-нямецкі «маўчы, а то заб'ем». Ён маўчаў всю дарогу, яго прывезлі на адну з гэтых канспіратыўных вілаў. Там ужо чакаў сам СРР. СРР больш за ўсё баяўся, што нехта з гэтай аператыўнай групы зробіць самасуд над ім, і што ён проста не даедзе да Ізраіля. Таму гэта была яго асноўны галаўны боль, каб усе гэтыя аператыўнікі сачылі не толькі за Эйхманам, не толькі за тым, што можа прыехаць аргентынская паліцыя, і там быў план, што рабіць, калі прыйдзе аргентынская паліцыя, як цікаць, як аказваць ім супраціў, бо ва ўсякім разе самае галоўнае, Эйхман быў павінен прыехаць у Ізраіль на суд. Яго павінны былі даставіць у Ізраіль жывым на суд. І трэба было знайсці нейкае прыкрыццё, як гэтыя людзі прыехалі ў Аргентыну і чаму яны ад'язджаюць з Аргентыны. У той час у Аргентыне было дзяржаўнае свята, 150 гадоў заснавання аргентынскай дзяржавы. Вось, нібы з Ізраіля прыехала дыпламатычная група ад урада Ізраіля на гэтае святкаванне. Вось яны там прыходзяць на там нейкія ўрачысты пасяджэнні, канцэрты разам з іншымі дыпламатамі. Вось. І як выводзіць Эйхмана, прыдумалі, зрабілі падстаўную аўтааварыю, што тыпу адзін з сябраў дэлегацыі, ён ехаў на машыне і трапіў у ДПЗ. І вось яго павінны вывезці з Аргентыны дамой у Ізраіль. Зрабілі гэту падстаўную аварыю, Эйхману укалолі наркотык, каб ён не прачынаўся, пасадзілі яго ў вязок інвалідны і сказалі, вось гэта наш супрацоўнік, які трапіў у ДПЗ, пусціце нас на самалёт, мы ўлетаем у Ізраіль. І так ён трапіў у краіну. В адзін дзень прэм'ер-міністр Ізраіля Давід Бен-Гурыён на паседжанні Кнесета абвясціў Ізраілю і свету, што сусветны забойца Адольф Эйхман адказны за забойства 6 мільёнаў габрэяў, ён у руках ізраільцян. І тады на трыбуну выйшаў СРР, бо дэпутаты патрабавалі распавесці ўсе падрабязнасці, як гэта все адбылося. І так весь свет і Ізраіль даведаўся пра СРР. Эйхмана судзіў Іерусалімскі акружны суд. Ён прысудзіў яго да смяротнага пакарання, дарэчы, это другое і апошняе смяротнае пакаранне ў гісторыі Ізраіля. Вярхоўны суд пацвердзіў гэтае рашэнне. Прэзідэнт Бен-Цві адказаўся памілаваць яго. Ён быў пакараны смерцю ў турме Рамле, яго павесілі, а яго труп спалілі, а попел развеялі за межамі тэрытарыяльных водаў Ізраіля. Так весь свет даведаўся пра славу Масада, што ёсць такая выведка, ёсць такая служба, якая робіць усё, каб была ў бяспекі дзяржавы і каб аднавілася гістарычная справядлівасць, каб нехта панёс адказнасць за тое, што зрабіў супраць нашага народа. У 1963 годзе СРР зышоў з пасады і кіраўніка Шапака, і кіраўніка Масада, бо ён даведаўся, што ў Егіпце працуюць былыя нацысцкія вучоныя, якія дапамагаюць егіпцянам ствараць зброю. І ён падрыхтаваў планы тэрактаў супраць гэтых вучоных. Тады былі вельмі добрыя адносіны паміж кіраўнікамі заходняй Нямецчыны і Ізраілем, паміж Конрадам Адэнаўрам і Давідам Бен-Гурыёнам. Адэнаўр, канешне, быў чалавек антыфашыст, цяжка яго назваць чалавек, які спачуваў нацыстам, тым не менш, ён папрасіў Давіда Бен-Гурыёна не забіваць гэтых вучоных, там лепш Нямецчына ім сама займецца, але СРР зрабіў, як ён вырашыў зрабіць. Ён распачаў менавіта у Егіпце праз агентаў Масада гэтыя тэракты супраць нямецкіх вучоных. Давід Бен-Гурыён сказаў стоп, СРР
не падпарадкаваўся і працягнуў рабіць тое, што збіраўся рабіць. І тады СРРЛ быў зволены, і яны 3 года не размаўлялі паміж сабой. Вось гэтыя два сябра СРРЛ і Давід Бен-Гурыён толькі ў 66 годзе, да? У 66 годзе жонка Давіда Бен-Гурыёна Пола паклікала яго ў госці. Яны праз 3 годы убачыліся, яны заплакалі, абняліся, і зноў распачалося іх сяброўства. Нават так, што СРРЛ пашоў па спісу партыі Давіда Бен-Гурыёна ў 69 годзе на выбарах у Кнесет. Ён стаў дэпутатам Кнесета, быў адзін тэрмін дэпутатам, потым ён пісаў мемуары, ён жыў у сваім доме і дажыў так да 91 года. Ён памёр у 2003 годзе у бальніцы Бейлінсон. Прытым ён заставаўся ўсё жыццё ў званні палкоўніка, хоць ён і стварыў ізраільскую службу бяспекі ў Ізраілі, не шмат генералаў. Ось такая гісторыя такога чалавека, вельмі закрытага, але адказнага, чалавека, які выконвае сваю справу дзеля народа, чалавек, які стварыў самую вядомую выведку света. І гэта наш чалавек з Віцебска, мы павінны гэта памятаць і можа выхоўваць у сваіх колах свайго эсэра Арэля. Ну, каб гэта адбылося, подписывайтесь на наш канал, звоните ў звоночек, ставьте нам лайк, пишите комментары, делитесь гэтым видео с своими сябрамі. Ну и, конечно, не забывайте, что у нас есть Patreon, где вы можете нас падтрымаць. Дзякуй вам і жыве Беларусь!